Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Молаток, сумесны праект нашай станцыі і сайта mola.by. Сёння мы размаўляем пра Крэва, пра крэўскі замак, пра тое, як вярнуць гэты старажытны беларускі горад на турыстычную мапу Беларусі. У нас у гасцях фатограф Сергей Гапон. Прывітанне, Сергей. Добрый дзень. Як мы высветлілі перад эфірам, Сергей нарадзіўся ў Крэве, жыў там вельмі доўга, пасля пераехаў у Мінск на доўгія гады і что это, год малой родины? Трохгодка малой родины змусила тебе вернуться назад у Крэва. Як гэта адбылося? Я не думаю, что гэта звязана непосредственно вот с этой дзяржаўнай праграмай года малой радзімы і аднаго, і другога, і трэцяга. Хутчэй гэта нейкая унутраная эмацыйны стан. І ну так, я вось да пераезду правёў у Мінску 13 год. Гэты час быў неабходны для вучобы, для першай працы, другой працы, нейкія знаёмствы, сувязі, і у нейкі момант я зразумеў, што Мінск сам па сабе з'ядае мяне знутры. І мне реально было шкода сваёй энергіі гораду аддаваць, які мне чужы, абсалютна непрыветлівы для мяне, і тым больш праца дазваляла зрабіць такі манёвр. Мне тут неабходнасці сядзець у Мінску абсалютна няма ніякай. Я думаю, што такое Крэва у тэорыі ведае кожны беларус, таму што ў школе праходзіць як мінімум крэўскую вунію. Ну, неважна, ладно. У гэтым годзе, дарэчы, юбілей, 635 год. Круто. 635 год крэўскай вуніі. Уяўляеце сабе, наколькі далёка ў нашу гісторыю, наколькі да самых каранёў, да, сягае Крэва. Але зараз, наколькі я ведаю, гэта такі невялікі гарадок і мястэчка. Ад замка ўвогуле што там засталося? Ад замка, на жаль, засталіся старажытнага замка. Так. Ад замка, на жаль, засталіся руіны, але гэта не проста нейкая там груда камянёў, а гэта сцены, рэшткі сцен з неверагоднай энергетыкай, якую мусіць адчуць кожны беларус. Калі вы яшчэ не даехалі, то даедзьце да Крэва, і вы паверыце ў мае словы. Калі ты прыязджаеш туды, там уся эта энергія, она просто з зямлі вас будзе пранізваць, і вы зможаце эту энергію накіраваць на нейкія цікавыя рэчы і праекты. Ты асабіста далёка ад гэтага замка жывеш? Ну вось хату, якую я набыў, 300 метраў. 300 метраў. То бок так. Можна, в прынцыпе, уяўляць сабе, шаноўныя жыхары Мінскай ваколіцаў. Можна выйсці з дома ўвечары, там паглядзець на зоркі, прайсці, схадзіць на старажытны замак, якому 700 гадоў, вернуцца дадому гарбаткі папіць. Можна з гарбаткай узяць, як гэта сказаць. Абсалютна. Да, і... У мяне фактычна на падворку стаіць замак, і я думаю, не у кожнага беларуса ёсць. Замак на падворку. Трэба было так назваць наш эфір. Але бліжэй да сутнасці. Крэва сапраўды... Я не ведаю, калі гэта адбылося ў нейкі час нашай гісторыі. Можа, падчас лівонскіх войнаў, можа раней, можа пазней. Крэва крыху як бы сышло з гарызонтаў, са шляхоў гістарычных, і зараз... Я думаю, што зараз горад, канешне, большы за той час гістарычны, але ўсё ж такі у параўнанні з той движухай, которая была 700 гадоў таму, можна сказаць, што ён у заняпадзе. Крэва трэба вярнуць на турыстычную хаця б карту Беларусі, ну а у ідэале увогуле так паўнафарматна. І для гэтага, я так разумею, запланаваны шэраг мерапрыемстваў. Прынамсі сабралася нейкая каманда. Як ты збіраў гэтую каманду? Гэта жыхары Крэва ці аднадумцы з Мінска, ці хто ўвогуле? Усё фактычна, ну, напэўна, пачалося з мяне, з майго пераезду. Калі у мяне з'явілася нашмат больш часу аддаваць свае нейкія рэсурсы непасрэдна Крэву. І я ж кажу, сидзеў у Мінску, мне там, ну, у галаве нейкая адна там дзве думкі, не болей. Прыязджаю ў Крэва, ўсё там адразу ў галаве такая генерацыя, поток нейкіх... Роднае паветра ў галаву. Ну так. І у нейкі момант я зразумеў, слухай, ну, колькі ж можна думаць, трэба пераходзіць да спраў. І цягам мінулага году мы ўжо там сярод тых, што мы традыцыйна штогод рабілі, тыпу там масленіцы, калядаванні нейкія, мы зрабілі
2-3 адмыслова такія новыя, выключна новыя імпрэзы. І вось выстава, якую мы запланавалі ля замка, это ўжо такая чарговая і будзе першая ў гэтым годзе. Будзе. Акцыя. Калі будзе. Да, таму што, канешне, мы ўсе разумеем, што зараз абсалютна, як гэта сказаць, абставіны непераадольнай сілы, знешне ўносіць карэктывы ў планы жыхароў па ўсёй планеце, і Крэва тут, на жаль, у трэндзе. Таксама, але пра ўсё па парадку. Задуманая выстава наўпрост ля сцен замка, выстава, як сказана ў апісанні крауд-кампаніі на сайце Мола-Мола, спасылку вы можете знайсці на сайце Еўрарадыё, натуральна, на Мола-Мола, да, было б жаданне. Вось, сказана, што гэта фотавыстава мікрагісторыі з жыцця мястэчка. Што гэта за мікрагісторыі, што гэта плануецца? Ну, я так разумею, Сергей, ты фотограф, так. Сам як бы як гэта не сапожнік без сапог, да, фотограф з фотоапаратам, вось, які гэтую выставу так, нейкім чынам арганізаваў. І гэта будзе выстава з 18-20 здымкаў. Здымкі майго аўтарства. Аднак я ад пачатку ставіў сабе за мэту не паказаць на фота, прадубляваць там касцёл, замак, царкву, там гарадзішча. Гэта не паштоўкі такія. Не. Гэта можна, калі вы ўжо прыехалі ў Крэва на гэту выставу, вы ўсе гэтыя славутасці на ўласныя вочы пабачыце ў рэальным памеры, у рэальным стане, так. Таму на выставе я б хацеў паказаць жыццё Крэва. Што гэта значыць? Гэта будуць нейкія сцэны з мястэчка, з людзьмі, з мясцовымі жыхарамі, магчыма, там нейкія прыезджыя, але вось якраз такі ў гэтых дэкарацыях. У дэкарацыях замкавых руінаў, царквы, там нейкіх іншых ландшафтаў. Ну, сцэны якога кшталту? Гопнікі даюць пендаля прыезджаму айцішніку, не ведаю. Ну, не, напрыклад, вось ідзеш там паўз абсалютна непрыкметнага Хляўчука, так, з такімі вельмі каларытнымі дрэвамі, дзвярыма, а там праз адтуліну ў гэтых дзвярах выглядвае каза, напрыклад. Круто. Яна там сядзіць у гэтым Хляўчуку ў цемры, а на вуліцы такое сонца, і натуральна яна хоча вырвацца і паглядзець, што ж там на вуліцы. Цікаўная каза. Ну, так. А ведаеш... Ці, напрыклад, дзед пасе гусей. Ну, такая нештодзённая, скажем так, гісторыя. Ну, да, для вёскі, скажем, штодзённая. Плюс яшчэ такая атмасферная сама па сабе у тумане, раніцай, пануры дзед, вясёлыя гусі там з крыламі. Ясна. Ну, у прынцыпе, можна сабе уявіць, сапраўды такое не пабачыш, прынамсі, на паштоўках з некага мястэчка, як мне здаецца, і за такім сапраўды можна ў Крэва і з'ездзіць. Але мне, ведаеш, калі я вот уяўляю сабе любую выставу на пленэры такую, ну, гэта, відаць, будуць нейкія шчыты такія даволі вялікія, абавязкова будзе ветер, будзе іх апракідываць, все это вот будзе валяцца вот так праз 2 дні. Ну, я, карацей, песіміст у плане вось такіх выстаў. Як гэта ўсё будзе арганізавана, як зрабіць так, каб все ж таки все было прыстойна? Так, сапраўды, гэта будуць даволі вялікага фармату здымкі, па 2 метры па вялікай стране. І, ну, у нас ёсць абаронца. Замак, замкавая сцяна, і мы будзем мантаваць экспазіцыю якраз уздоўж адноўленай сцяны. То бок, з аднаго боку у нас дакладна ёсць заслона ад ветру, так, шчыт. Адтуль ужо не паваліцца, а калі з гэтага будзе дзьмуць, то ізноў сцяна ж падтрымае. Таму тут хвалювацца не патрэбна. Есть план. Зразумела. У любым выпадку мы вось гэтыя 2-метровыя здымкі будем мантаваць на металічны каркас. І што тычыцца кампаніі, то якраз на друк фатаграфій у нас ужо ўсё гатова, усе сродкі ёсць, і ўжо крыху сабралі на каркас. Кампанія мае за мэту сабраць 3095 рублёў. Ну, зразумела, што такая некруглая лічба атрымалася праз
як гэта сказаць, розныя бюрократычныя фармальнасці, звязаныя са зборам сродкаў. Ну, але так, трэба, я думаю, недзе 2800. 2800. Гэта вось кошт гэтых 20, умоўна кажучы, металічных каркасаў. З друкам фотографій. З друкам фотографій. Блін, дарагія ўсё ж такі штукі. Один здымак, это без уліку каркасу, один здымак $51. Таму што фармат вялікі, да? Так. І з улікам, што курс у нас з часу. Крыху ёсць нюансик. У Беларусі пакуль ішла кампанія, у доларах збор паменшыўся там на 5%. Насамрэч на 5% прыкладна долары прыпаў. А з пачатку года можа ўжо і на ўсе 10. Да, пра гэта ніхто не задумваецца, але і з іншага боку не толькі краудфандеры. Мне здаецца, што любы чалавек, які бярэцца ў Беларусі за нейкую авантуру, за нейкае прадпрымальніцтва, з гэтым сутыкаецца. Ну, але я так разумею, што вы можете вар'іраваць. Можна зрабіць там 20, можна 19, можна 21. Калі там зусім будзе... У нас на зборышчы ёсць час, але калі зусім будзе павольна ісці, ну так, мы можам там плюс-мінус 1-2 здымкі адрэзаць, но не будзе... Аптымізаваць праект. Так. Кампанія адбываецца, на маю думку, даволі паспяхова. Сабрана 2200 рублёў з 3 с невялікім хвосцікам. І тут я б хацеў, каб ты падзяліўся крыху сваім досведам. Ну, таму што гэта незвычайны прыклад. Збольшага людзі нейкім чынам закідваюць свае кампаніі, гэта ўсё так сабе ідзе, і збор, адпаведна, ніякі. Тут ужо сабрана, ну, вельмі сур'ёзная сума. Як ты прасоўваў, з дапамогай чаго? Ну, як гэта было? Ну, у выпадку з крэвам тут два такіх моманты. Само крэва гэта і плюс для кампаніі, і мінус. Ад пачатку я планаваў сабраць сродкі там з дапамогай нейкіх партнёраў, спонсарам, так. Але калі нейкая кампанія пытаецца, дзе у крэве, што-то такое, і калі ты ім дасылаеш нейкія здымкі з месца, дзе гэта будзе, ну, не, давай там праз... Давай лепш в Мінску побач з гастраномам. Ну, так. Ясна. Я думаю, што калі б эта выстава была якраз у сталіцы ці там нейкім абласным цэнтры, то тут было б прасцей з пошукам партнёраў. Вось, таму я пайшоў па шляху краудфандынгавай кампаніі, і якраз для простых людзей тут усё зразумела, што крэва — гэта святое, гэта такое адно з самых знакавых гістарычных месцаў у Беларусі, і ну, проста нельга гэта закідваць. На пачатку там так даволі песімістычна ішоў збор для мяне асабіста, так, і мы дзесьці сабралі, ну, цягам месяца, можа, рублёў 300, але потым знайшоўся чалавек, які адразу укінуў 500, і для ўсіх астатніх, ну, ўжо карціна больш такая для вока прыемная. То бок важны псіхалагічны фактор, это каб людзі бачылі, што яны тут не адны, не першыя прыйшлі ахвяроўваць. Тады ўзнікаюць сумневы, напэўна, да? Ці на вартую справу я іду ахвяроўваць. І з іншага боку, тут яшчэ такі нюанс, што, ну, ўсё ж такі гэта мастацкая выстава, не некаму на лячэнне, там, не сабачкам домікі будаваць, так? І, ну, стымулу такого ўнутранага не шмат. Нема праблем з домікамі для сабачкаў, калі ласка, але ўсё ж такі я разумею, пра што кажа Сергей. З аднаго боку ёсць звыш ідэя, это крэва, гэта гісторыя, з іншага боку няма прывязкі да нейкай канкрэтнай праблемы, якую вось зараз трэба вырашаць, і якая усім зразумелая. Скажем так, вось, я б сказаў, што праблема ёсць, але яна не ўсім зразумелая яшчэ. І праблема якраз такі ў тым, вось, я ад пачатку, як ставіў сабе за мэту арганізоўваць эту выставу, сітуацыя ў чым? Крэва ў цэлым, вось, калі ты прыязджаеш, трапляеш у цэнтр, замак у руінах, шмат закінутых нейкіх будынкаў, лапухі там у
у 2 паверхі растуць. І плюс адсутнасць грамадскай прыбіральні ў турыстычным месцы. І ўсё гэта стварае такую непрываблівую картинку для не тое, што там патэнцыйных нейкіх інвестараў, якія б гатовы былі ў гэта месца ўкласціся, так, але і для звычайных людзей, для турыстаў. І калі вы там 2 гадзіны едзеце ў аўтобусе, выходзіце ў Крэве, вам реально патрэбна ўсе тыя фізіялагічныя патрэбы спраўдзіць, так, рэалізаваць, а нема дзе. Трэба на вакзал ехаць. На вакзале таксама. І тут ужо пытанне не ў тым, што вы там рэалізавалі сябе ці не, так, а пытанне ў тым, што фарміруецца ўвогуле негатыў у цэлым да месца. І вось праз выставу я б хацеў крыху вось гэтай негатыўнай эмоцыі крыху так прыраўняць, каб вось чалавек прыехаў, ну так, там не атрымалася, але вось пахадзі, паглядзі на гэтыя здымкі, атрымай нейкую асалоду такую эстэтычную, унутраную. Мне здаецца, што праблема, якую ты зараз прыўзняў крыху, яна вельмі важная, таму што мы ж ведаем, што людзі з крамаў несуць апошнімі днямі, да? Гэта туалетная папера. То бок гэта не жарты, а рэальна нейкую прыстойнасць у гэтым пытанні захаваць для нашых грамадзян вельмі важна. Можа, тады варта было б пачынаць сапраўды з прыбіральні побач з палацам і пасля ўжо з замкам, і пасля ўжо выставу. Як бы, а то ж людзі будуць прыязджаць, а там все роўна як бы фота ёсць, прыбіральні няма. Так, ты маеш рацыю, аднак пытанне прыбіральні, оно, скажем так, больш складанае. Тут нават на тое, каб проста змантаваць эту экспазіцыю ля замка, патрэбна дазвол атрымліваць, таму што ўсё ж такі ахоўная зона. Дазвол ад Мінкульта. Так. І то бок гэта, скажем, прасцейшы такі варыянт, так. Аднак надалей мы сапраўды ставім задачу палепшыць вот эту мясцовую інфраструктуру турыстычную, і якраз выстава яна сталася часткай другой нашай ініцыятывы, якую мы, калі ніякія вірусы не зашкодзяць, не перашкодзяць, мы зладзім у жніўні. Гэта будзе фэст Крэва Create, создавай Крэва, сябе, по прастору. І гэта будзе, што даволі сімвалічна, у юбілейны год уніі крэўскай, гэта будзе чарговая Крэўская унія, новая. Такі саюз гісторыі і сучаснасці, мясцовых і прыезджых, мастацтва. Карацей, Крэва гэта сваёй энергетыкай унікальнае месца для творчасці. Мы запрашаем усіх мастакі, літаратары, музыкі, скульптары, прыязджайце ў Крэва. Для вас створаны ўсе гэтыя пагоркі, камяні, дрэвы. Сядзіце тут, атрымлівайце гэтую энергію і накіроўвайце яе ў мастацтва. І якраз праз фэст мы плануем, па-першае, паказаць Крэва не толькі мясцовым, таму што, дарэчы, вось з выставай, з адным здымкам ёсць цікавая гісторыя ў інстаграме. У мяне там адна дзяўчына пытаецца, ёсць здымак, крыж, і з крыжа узлятае бусел. Ого. І дзяўчына, крыж на касцёле, дзяўчына такая каталічка, яна мяне ў інстаграме пытаецца, ой, а дзе это ў Крэве такі крыж? Я кажу, слухай, даражэнька, уздымі галавы ў нядзелю, твой родны каталіцкі крыж. Вось, і, так. А яна сама з Крэва? Яна сама з Крэва, так. Да, это дзіўна, ладно. Вось. І паказаць Крэва мясцовым і паказаць Крэва прыезджым. Каб у перспектыве, у ідэале я б хацеў ўсё ж такі, дарэчы, зараз якраз 2 даволі такіх файных дамы ў Крэве прадаюцца, хаткі, і я б хацеў, каб сюды прыехала творчая моладзь, ці, можа, якія старэйшыя людзі, але творчыя, якія працавалі з гэтай прасторай і жылі сабе на шчасце, і Крэва ў тым ліку. Для ўсяго гэтага вакол горада трэба ствараць нейкую медыйную, як гэта сказаць, валтузню,
Вось. У Крэве ёсць нагоды і такая моцная такі вот аб'ект для прадмет для медыйнасці, это вот якраз замак. А што на гэты конт думае мясцовы выканкам? Мне здаецца, што не трэба было прыязджаць фатографу Сергею Гапону са сталіцы, каб даць мясцовым зразумець, што ў іх ёсць круты замак. Ну тут вот пад бокам, які можна як бы выкарыстоўваць, там прыцягваць людзей. Хаця калі б яны гэта разумелі самі, я думаю, што яны б самі паставілі прыбіральню дзе-небудзь. Тут пытанне якраз такі у крыху вышэйшым звяне, як я бачу. То бок на ўзроўні крэўскага сельсавета мясцовага, так, тут ёсць добрае разуменне сітуацыі, вот этой праблемы, бачання. Аднак, ну, як вядома, мясцовая ўлада, на хоць і ўлада, але такая даволі умоўная. І ўсё вырашаецца на ўзроўні, як мінімум, раёна. Так, а гэта які раён? Смаргонскі. Ага. Вось. І тут ёсць, канешне, невялічкая праблема з гэтым. У мяне былі дзве сустрэчы з намеснікам міністра спорту і турызму, з Міхаілам Партным. Так, і якраз вось з іх боку, з боку міністэрства накіроўваліся лісты у вобласць, у спорт і турызму, якія там перанакіравалі ў культуру, наконт прыбіральні. І з вобласці адказалі, што, ну, па-перше, дзіўна, што міністэрства павінна такімі пытаннямі займацца, так? Ну, это да. Але не менш дзіўны адказ з вобласці прыйшоў, і там пішуць, што спачатку мы адбудуем замак, а потым узвядзем санітарныя аб'екты. Ну, больше лагічна, як бы з аднаго боку. Ну, Паша, слухай, як лагічна, калі ты будуеш хату, так? А першае, што з'яўляецца ў цябе на падворку, гэта там, якая б не была, з дошак збітая прыбіральня. Ну, і потым ты будуеш замак свой. Крэпасць, мой дом, моя крэпасць, правильно. І тут пытанне ў тым, што, ну, добра, калі мы замак там за 5 год адбудуем, так? Але що, може там і 10 будавацца з улікам сённяшняй сітуацыі? Ну, так, так. Гэта ж не там шматпавярховы тыповы. А людзі сёння едуць, і ім трэба на пачатку даць. Вось, ну і таму вось на вышэйшым узроўні, так, і на ніжэйшым разуменне ёсць. А вось сярэдняе звяно, ну, крыху ёсць пытанне. Цікава, ну тут трэба сказаць абавязкова, што інфраструктура ўсё ж такі мусіць запрашаць чалавека, каб ён прыязджаў і не превазмагаючы нешта, як бы наведваў Крэва, да, і іншыя гарады, а каб інфраструктура яго да гэтага запрашала, ён яшчэ асалоду атрымліваў не толькі ад таго, што ён там убачыць, але і ад умоваў побыту. Але ёсць праблемы. Ну ладно, не ведаю, ці зменіць што-небудзь наш эфір, але спадзяюся. Давай цяпер паводле пра планы. Каранавірус, пра які мы ўсе добра ведаем, няхай сабе каранцін не ўведзены, але ёсць пэўныя абмежаванні на масавыя мерапрыемствы і выстава, якая мусіла пачацца ў красавіку і працягнуцца, я так разумею, увесь сезон так. Да зімы, яна, ну вось у мяне сумневы, што яна пачнецца ў красавіку. Я думаю, што ў цябе таксама сумневы, того, што яна пачнецца ў красавіку. У мяне сумнеў наконт даты вернісажу. Вернісаж — это прэм'ера. Урачыста адкрыцця такога з нейкай музычкай, з крэўскім якім-небудзь там сідрам мясцовым, так? Ёсць крэўскі сідр. Ёсць некляеўка. Некляеўка. Это значыць, што ёсць некляеў недзе побач. Так, ён ж таксама крэўскі. Я не ведаў, я ж мінскі. Гэта яшчэ адно такое пацверджанне, што Крэва створана для творчасці. Кіно нарадзіла такога слаўнага літаратара беларускага. Наконт выставы, значыць, тэхнічна я б хацеў яе адкрыць да 18 красавіка. Гэта дзень, калі нічога не зменіцца, у Крэве пройдзе чарговы трэйлавы забег, які арганізоўвае Федэрацыя прыгодніцкіх гонак. І, ну, я б хацеў, каб вось гэта аўдыторыя там прыязджаецца шмат людзей. Ну так, прычым абсалютна класная тусоўка, бізнес, людзі мастацтва, амбасады, усе прыязджаюць у Крэвы, вау, крута, і хацелася б, каб яны ўжо былі такімі першымі гледачамі выставы. Вось, і тут з майго боку я не бачу ніякіх перашкод для тэхнічнага адкрыцця. То бок, ну там, скажем, вось яшчэ там 2-3 тыдні ёсць на збор для каркасаў. І нейкі час на то, каб все это змантаваць. Так, змантавалі, будзе стаяць. Пытанне,
калі зрабіць вось это ўрачыстае адкрыццё, ну тут ёсць нюансік, будзем глядзець па абставінах. Можа там на канец красавіка, можа на пачатак мая, але ўсё прывязана фактычна да забегу да трэйлавага. Калі яны будуць пераносіць забег, мае сэнс найхутчэй перанесці і адкрыццё выставы. Ну і в прынцыпе з іншага боку яны ж не просто так будуць пераносіць забег, а найхутчэй сыходзячы з той сітуацыі, якая будзе ў Беларусі. Тут я б у выпадку адмены забега я бы жалезна да іх не прывязваўся. Таму што людзі ў Крэва ўсё адно прыязджаюць. І нягледзячы на тое, што вось тут межы з усіх бакоў зачыненыя, так, але унутранага турызму ніхто не адмяняў. Усё адно едуць там у суседнюю вёску, у суседняе некае там мястэчка, горад. Калі ласка, надакучыць ужо людзям сядзець у каранціне за месяц. Так, правильно. Тым больш, што зараз пакуль што гэтае абмежаванне да 6 красавіка, здаецца, то бок, так, у прынцыпе, 18 красавіка роўна месяц застаўся дзеля таго, каб здзейсніць гэтыя... Каб скончылася пандэмія. Ну, да. Абавязковае пытанне такое. Вось калі ўсё ж такі не збярэ краўд-кампанія неабходную суму, ну, такое пессімістычнае развіццё падзей. Гэта дужа зашкодзіць тваім планам, ці ўсё ж такі ты будзеш як танк за свае? Ну, так. І, шчыра кажучы, вось быў нейкі час, калі там збор запаволіўся, так, і не хапала каля $500, так. Вось, ну, я тады так крыху губу прыкусіў, ну, я разумею, што, ну, окей. Бок, тут уже ж сітуацыя ў чым з мола-мола. Я не магу гэтым людзям вярнуць грошы. І больш за тое, я збольшага не ведаю, хто яны. Так, але ўсё адно, нават там перад першым гэтым чалавекам, калі ён там тых 50 рублёў донат зрабіў, у мяне аўтаматычна перад ім адказнасць. І калі б мне там патрэбна было 1000 са сваёй кішэні, ну, я б дастаў гэту 1000. Вось. Таму што, я ж кажу, найперш мая персанальная адказнасць, і другі момант, займаюся зараз адразу там людзі, якія хацелі зрабіць донат, перадумаюць, калі я скажу, што займаюся дома ў Крэве будоўляй. Але ладно, я так думаю, што вясковы дом, ну, ці ў мястэчку, это заўсёдная будоўля. Ну так, але гісторыя ў тым, што якраз такі вось асабіста для мяне сітуацыя такая, што я там ахвярую, не куплю там сабе за $500 кінь-нибудь там каналізацыю аўтаномную, так, але выстава будзе. Вось так, хлопцы, дзяўчаты, трэба, каб Сергей ўсё ж такі не застаўся без нейкага гаджета ці дэвайса неабходнага ў доме. Вось, трэба дапамагчы ўсё ж такі зрабіць гэтую выставу. Мне здаецца, што мола-мола гэта класная тэма тым, што любая ініцыятыва правяраецца на тое, наколькі яна патрэбная ўвогуле не толькі тым, хто нешта задумаў і лічыць гэта класным, але і іншым людзям. Вось калі, як я зараз гляжу, 87 плацяжоў, 35 рэпостаў, гэта ўжо не так-то і мала. Дарэчы, мне здаецца, што 5 рублёў прыйшло за час праграмы, але я магу памыляцца. Хаця 5 рублёў это, конечно, ну так, але тым не менш, што я б хацеў адзначыць, даволі вялікія донаты. Бок там, ну, ёсць некалькі па 5-ццы, але там 20, 50, 70, там, по 100, 500 рублёў. Ну, дзякуй. Карыстаючыся выпадкам, усе экспаты Крэва, вось прыйшоў час, калі вы можаце не ламаць галаву на тэму таго, як жа нам падтрымаць малую радзіму, што ж для яе зрабіць, ну, таму што насамрэч ёсць і такая праблема, мне здаецца. Напрыклад, чалавек і хоча што-небудзь зрабіць, але ніякай актыўнасці няма. Калі ласка, выстава, з якой, дарэчы, мне здаецца, гэта ж толькі першы крок, так, з якой пачынаецца шмат розных іншых актыўнасцяў, фестываль у перспектыве можна взяць і падтрымаць. Сергей, мне здаецца, што за гэтай паўгадзіны мы з усіх бакоў абсалютна не тое, што Крэва, але краўд-кампанію і гэтую ініцыятыву абмеркавалі. Таму мне застаецца нагадаць тым, хто нас зрабіць донат. Глядзіць. Ну, да, гэта можна, але гэта можна і пасля. Вось, а зараз на сайце Еўрарадыё вы знойдзеце ў анонсе да гэтага эфіра не толькі гэты эфір, але і спасылку на краўд-кампанію. Таксама заходзьце на Мола-Мола-Бай.
Там, акрамя кампаніі, якая называецца вулічная фотавыстава ля сцен Крэўскага замка, ёсць яшчэ іншыя кампаніі, можа, за што зачэпіцца вока і што спадабаецца, але мэта наша сённяшняга эфіра сабраць яшчэ, я так скажу, амаль 800 рублёў на фотавыставу ля сцен Крэўскага замка з класнымі гісторыямі з жыцця гэтага мястэчка. Сергей Гапон, рухавік гэтай кампаніі, прыходзіў да нас сёння на Еўрарадыё ў студыю. Дзякуй, Сергей, Дзякуй, што знайшоў час. Да пабачэння. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся ў Молатоку ў наступны аўторак.